гандляваць мы не ўмеем, працаваць мы не ўмеем, вырабіць тавар мы не ўмеем, згуртаванасці ў нас няма, дзяржуправленню вучымся ў Кітаі. Глядзіце, гэта мне нагадвае анекдот пра палец паламаны. Памятаеце? Куды не ткні, везде боль баліць. Ну, паламаны палец. А можа быць паламаны просто тут хтосьці адзін ну, вось, Лукашенко кажа, што беларусы неўмёхі, а адзін і неўмёха ён. І ці толькі ў ім праблема? Ну, глядзіце, гэта як гэта популярны сказ, што калі праводзіш расследаванне, галоўнае не выйсці на самога себе. Вось мы з вами калектыўна выйшлі на галоўнае. Гэта ён не ўмее гандляваць, гэта ён не ўмее працаваць. І паглядзіце, сёння ж у нас жа свята, да? Я не ведаю, вы будете адзначаць ці не? Яднанне? Об'єднання ну, так, ну, коня, а як же ж? Яднанне, да. І вось з гэтым яднаннем, ну, там вельмі часто кажуць, ну, што вы там каціце на гэтую, на яднанне, на Россию, вон, глядзіце, колькі гадоў энерганосьбіты там ідуць па коштах там у 3 разы ніжэйшыя за сусветныя. Вось гэта сапраўды так. Гэта былі датацыі да беларускага бюджэту, беларускай эканомікі шматгадовыя і пытання, а дзе ж вынікі? Гэта ж, ну, трэба быць настолькі бездарным, вось, каб столькі грошаў, куды яны ўвогуле падзеліся? Паглядзіце, ну, аб'ектыўныя паказчыкі эканамічныя, валавы ўнутраны прадукт на душу насельніцтва. І сёння Беларусі ў ліку беднейшых краін Европы на амаль жа тым узроўні, што Малдова, што Косова, што Боснія і Герцеговіна. Гэта тыя краіны, якія, даруйце, нафту і газ купляюць па сусветных коштах. А тут 30 гадоў напампоўвалі, куды яно ўсё падзелася? Так што, ну, вось, у любым выпадку ён выходзіць на самога сябе.